Вітаю вас, гэта пара. Можаце лічыць, што гэты выпуск экстраны ці перадэкстраны, алармісцкі, што заўгодна. Але ў Беларусі са значнай доляй імавернасці. У наступныя месяцы можа здарыцца сітуацыя найбольш небяспечная з часоў Другой сусветнай. Час надыходзіць. Хоць здавалася б, для рэжыма ідэальная сітуацыя, управы на іх няма. Рабі, што хочаш. Рэпрэсіі, якія падаюцца абсалютна бессэнсоўнымі, працягваюцца. Бессэнсоўнымі для нармальных людзей, а яны баяцца саслабіць хватку, да нечага вельмі маштабнага рыхтуюцца. І ў гэтым відэа пагаворым, да чаго яны рыхтуюцца, бо сітуацыя, па-мойму, абсалютна відавочная. Беларускія заводы працуюць на вайскова-прамысловы комплекс Расіі, утрымліваюць эканоміку за кошт гэтага. Так, на жаль, многія беларусы робяць зброю для Расіі, зброю, якой забіваюць украінцаў. Удараў па заводах няма, ідэальная сітуацыя, гэта трэба ўмець. На нафтаперапрацоўчых заводах Беларусі робіцца паліва для расійскай авіяцыі. Удараў па нефцянцы таксама няма, але недоўга музыка будзе іграць. На гэта ёсць дзве прычыны. Першая прычына – вельмі цяжкая сітуацыя ў расійскай эканоміцы, наспявае калапсу этой эканоміцы. А тут яшчэ ультыматум Трампа, што увядзём санкцыі датычна краін, якія закупляюць расійскую нафту. У першую чаргу гутарка пра Індыю. І там ужо кажуць, што все, шукаем новыя там шляхі, дзе закупляць гэтую нафту. І гэта мера сама па сабе, яна можа прывесці да краху расійскай эканомікі, да краху Расіі, таму што не будзе за што працягваць вайну вось у такім тэмпе. Другая праблема – это тое, што Пуцін з вайной папросту не можа спыніцца, разумееце, у фізічным сэнсе не можа спыніцца. Чаму? Таму што не паказаўшы вынік, маючы праблемы ў эканоміцы, вось не паказаўшы вынік, каб захапіць Херсонскую і Запорожскую вобласці, паказаць нейкую такую значную перамогу. І блізка, як да месяца, каб дасягнуць такіх вынікаў, і калі замарожваецца вайна, то гэты рэжым на фоне эканамічных праблемаў мае перспектывы зляцей. Так бывала у гісторыі расійскай імперыі. І ўвогуле мы стаім на мяжы, калі расійская гэта імперыя можа перастаць існаваць. Скончыцца эпапея, якая цягнецца мінімум з 15 стагоддзя. Разумееце, якая цана пытанняў. А чаму можа зазнаць Расія дэстабілізацыю вайскова-палітычную? Таму што, у прынцыпе, па вялікім рахунку, яны нічога не могуць зрабіць з Украінай. З Украінай, якая не мае балістычных ракет, скажам, здольных біць па Маскве. А Трамп абяцае, што калі не дасягнеце перамір'я, на якое Расія не можа пайсці, все, ручайком пальецца амерыканская зброя за грошы еўрапейцаў. А канкрэтна, як яны будуць эту зброю аплочваць? З замарожаных расійскіх актываў, я перакананы, якіх 300 мільярдаў. І калі зброя ва ўкраінцаў з'явіцца, вельмі зручны момант ужо для Захада, то украінскімі рукамі можна гэтую вайну пераламіць. І ў Расіі засталося зусім мала часу у Пуціна для таго, каб нешта прадпрыняць, так, каб гэтую гульню змяніць яе хаду. І вось тут патрэбна Беларусь. Каб прадухіліць катастрофу у расійскай імперыі, яны гатовы арганізаваць катастрофу у Беларусі. Скончыцца это ультыматум Трампа 50-дзённы. Якраз у Беларусі арганізоўваюцца вучэнні Захад-2025. І раней нас супакойвалі, што гэтае трэнаванне адводзім ад межаў еўразвяза, што вучэнні будуць малаколькаснымі. Прытым рэгіёны, дзе яны будуць праходзіць, не называюцца, колькасць войскаў не называецца. І я баяўся, што это проста вось такая гульня, зблытаць карты. І вось днямі раскансерваваўся Павел Муравейка, генерал, кіраўнік генштаба лукашэнкаўскага, і зрабіў вельмі небяспечныя заявы. Ведаеце, вось гэты Муравейка – это чалавек нічога святога, тыповы кар'ерыст. Сувораўская вучэльня, значыцца, все, залаты медаль. Візру, таксама залаты медаль. Акадэмія генштаба, залаты медаль. З 13-го года сядзеў намеснікам кіраўніка генштаба, чакаў свайго моманта, дачакаўся вайсковай сітуацыі. Вось гэта момант трыумфу такіх вось муравеек, небяспечных кар'ерыстаў. Такія людзі і націскаюць на ядзерныя пімпашкі, калі маюць да іх дасяг. Вось у чым небяспека. І вось я хачу зараз некалькі словаў пра заявы Муравейкі, якіх я баяўся, якія вельмі небяспечныя. Сябры, яшчэ раз пра кантэкст, я паўтаруся.
Калі ва ўкраіну ідзе вся неабходная ім зброя, у першую чаргу балістычныя ракеты, як я разумею, ну тады это можа змяніць хаду вайны, тады пуцінска-ФСБшная ўлада можа зазнаць дэстабілізацыю. І ў Расіі мала часу змяніць гэтую сітуацыю. А каб змяніць, патрэбная Беларусь. Патрэбна зрабіць так пры дапамозе Беларусі і ў тым ліку рукамі беларусаў, каб гэтая зброя ва ўкраіну не ішла. Што можна для гэтага зрабіць? Дэстабілізаваць Балтыю? Вось гэтая гісторыя з сувалкаўскай прасторай і гэтак далей. Ну, каб потым выменяць Балтыю на непастаўку зброю ва ўкраіне. Вось так прыкладна яны думаюць. І вось з'яўляецца муравейка. І вось гэтае вучэнне Захад 2025. І вось адбываецца тое, чаго я баяўся. Так? Муравейка праводзіў рэкагнасцыроўку на нейкім палігоне і зрабіў публічныя наўмысныя заявы, што мы готовы к прыёму войск і к началу учений в установленыя срокі. Маецца на ўвазе верасень. Раней яны адсунулі, нібыта гэтае вучэнне ад межаў, і там кантынгент зменшылі, лічбы не называліся. І вот што гучыць сёння з вуснаў муравейкі. Польша заявила о том, что готова провести учение дивизионного масштаба у наших границ в районе Гродно-Беловежской пущи. Ну, конечно, яны ж пролишивают сценары. Что может быть? Мусить рихтоваться. Литва перебрасывает свою бригаду «Железный волк» на полигон Побрада и планирует там проводить действия в 15 километрах от нашей границы. Дивные процессы, вот там, где сувалкаўская прастора, адбываюцца ўвесь час і ў публічную плашыню не выносяцца. У тым ліку, памятаеце, гібель амерыканскіх вайскоўцаў падчас вучэнняў патанулі з тэхнікай у балоце. Дык вось публічна гэта не выносілася, а вайсковыя эксперты, якія камунікуюць з вайскоўцамі, кажуць, што это была дыверсія, што забілі гэтых амерыканскіх вайскоўцаў дыверсанты, у публічную плашыню гэта все не выносілася. Дык вось, пачынаецца тое, чаго я баяўся. Муравейка кажа: в этих условиях мы оставляем за собой право принять решение и переместить наши отдельные подразделения в ходе учений, чтобы отработать эпизоды исключительно оборонительного характера, в том числе на тех направлениях, которые я обозначил. То бок, мы уведем такую канцэнтрацыю войскаў, створым групоўку, якая нам патрэбная, вы ж агрэсію праяўляеце. І калі будзе трэба, перакінем туды, куды трэба, калі прыйдзе час. Так? Другі варыянт, то бок яшчэ раз, дэстабілізацыя Балтыі – это тое, што вайсковыя эксперты разглядаюць, для таго, каб выменяць на непастаўкі зброю ва ўкраіне. Другі іхны варыянт, тое, пра што кажуць украінскія вайсковыя эксперты. Гэта спроба дэстабілізаваць Польшу. Удары дронамі, вылятаюць тысячы дронаў, працуюць сістэмы РЭП. Удары па энергетычнай інфраструктуры Польшы, я так разумею, у першую чаргу ўсходняй Польшы, па вайсковых часцях, для таго, каб увогуле дэстабілізаваць у Польшы дзяржаўны апарат і каб не было тэхнічнай магчымасці перакідваць зброю ва ўкраіну. Вось такі план. І тут Муравейка кажа: в ходе отработки основных учебно-боевых эпизодов мы планируем использовать все последние достижения современного военного искусства, в частности, беспилотные летательные аппараты, средства РЭП, роботизированные и автоматизированные комплексы, развивать и использовать современные приемы противовоздушной обороны и борьбы с беспилотниками. То бок роўна то, што патрэбна для вось такой аперацыі, так? Пры гэтым мы не ведаем, ні дзе гэтыя вучэнні будуць праводзіцца, ні колькасць войскаў. Хоць, ведаеце, у краінах Балтыі да якой колькасці рыхтуецца, што канцэнтрацыя можа скласці 100-150 тысячаў чалавек, і калі тут мы пачнем заўважаць, а выведкі пачнуць заўважаць замежную першую чаргу, што тут дзесяткі тысячаў расейцаў прыбываюць у Беларусь, каб браць удзел нібыта ва ўчэннях, но то гэта правакацыя, то гэта прадвеснік вайны. Давайце пра тое, што можа адбывацца ў Беларусі і ўвогуле, для чаго вся гэтая гульня можа быць. Пачну з малаверагоднага варыянта, што гэтымі вучэннямі вось зла проста гадзіць для таго, каб трымаць захад у напружанні, неяк там паляпшаць перамоўныя пазіцыі і гэтак далей. Проста вучэнне не патрэбна. Ідзе вайна, атрымліваюць сапраўдны баявы досвед. Навошта гэтае вучэнне, так? Вось так вот у напружанні захад трымаць. Наўрад ці стаўкі ўжо вырастаюць вельмі сур'ёзна.
Другі варыянт, таксама я лічу малаімаверны, гэта як у чэрвені 24 года. Помніце, калі Мінабароны заявіла, што Украіна нападаць збіраецца, эскалацыя на мяжы, дроны запускаюць, з'явіўся праз нейкі час Лукашенка, які нібыта разруліў сітуацыю, пагасіў пажар на беларуска-украінскай мяжы, каб нейкія там зарабіць палітычныя балы. Імаверна, так? Я думаю, што ў адну раку двойчы так от ты не ўвойдзеш папросту. І зноў-такі вельмі высокія стаўкі. А самы такі імаверны варыянт, што, на жаль, прыходзіць час Беларусі, і, як сказаў гісторык Віктор Якубаў у маёй перадачы «Карані праблемаў» на Белсаце, дзяды ўжо старыя і хочуць праславіцца. От я думаю, можа быць такая матывацыя ў Лукашэнкі, ён жа лічыць сябе палітыкам міжнароднага маштабу, ну, прынамсі, дзеячам міжнароднага маштабу. Ну і гэта праўда. Вы прыгадайце гісторыю, як ледзь не вспыхнула пакістана-індыйская вайна. Лукашенко ляціць у Пакістан, выконваючы замовы «Вось і зла», як кансільеры, сустракаецца з кіраўніцтвам Пакістана, сустракаецца там з кіраўніком пакістанскага войска Асімам Мунірам. Для чаго? Гандаль не палепшыўся з Пакістанам. Пакістанскія інвестыцыі ў Беларусь не пайшлі. Навошта табе гэта было трэба? Праз нейкі час дэлегацыя з Пакістана прылятае ў Беларусь. І, здаецца, праз 10 дзён расстрэльваюць турысты ў Кашміры. І ледзь не адбываецца вайна паміж Індыяй і Пакістанам. Вельмі выгадная рэч для «Вось і зла», для Кітая. Быў бы яшчэ адзін ачаг вайсковы. Злучаныя Штаты Амерыкі вымушаныя былі б звярнуць туды ўвагу, кідаць туды рэсурсы, дзве ядравыя дзяржавы. Але гэтага, дзякуй Всевышняму, не здарылася, но Лукашенко пры гэтым праявіў сябе як вельмі небяспечная асоба. І я прыгадваю эту сустрэчу з Сі Цзіньпінем у чэрвені 25-го года. Цёплую, асаблівую сустрэчу. Пра што яны гаварылі? Якія планы яны будавалі? Мы ж ведаем, на што здольны Лукашенко. Што там такога? Інвестыцыі кітайскія не пацяклі ў Беларусь. Эканамічную сітуацыю тут не паляпшаецца галапіруючымі тэмпамі. У чым была справа? Я думаю, справа можа быць у тым, што Кітай, пайшла інфармацыя пра праблемы эканамічныя там і гэтак далей, што яны былі б зацікаўленыя, у іх таксама засталося не шмат часу, каб успыхівалі новыя войны. Каб амерыканцы, значыцца, звярнулі туды пільную ўвагу, кінулі рэсурсы, а Кітай у хуткім часе заняўся Тайванем. Вось яны зацікаўленыя, каб было шмат вайсковых ачагоў, каб выканаць сваю ідэю фікс, узяць Тайвань. Ну і каб Сі Цзіньпінь увайшоў у гісторыю. Я думаю, такія там планы, вось для чаго ім патрэбны Лукашенко, вось для чаго ім патрэбная Беларусь, чаму яны лічаць Беларусь такой важнай кропкай, што ў прынцыпе справядліва. Але якія гэтыя наступствы для беларусаў? Мінімальныя наступствы, калі пачнецца правакацыя з вучэннямі Захад, а імавернасць вельмі высокая, вы самі разумееце, это удары па прадпрыемствах, па вайсковых аб'ектах там і гэтак далей, ну, могуць знішчыць эканоміку. Другі варыянт, што завяжацца рэальная вайнушка, і тады, даруйце, калі ласка, і мабілізацыя, і магілізацыя, і сітуацыя апакаліпсіса. На жаль, гэта магчыма, і на жаль, это магчыма у найбліжэйшыя месяцы, я бы нават так сказаў. І мы неаднойчы казалі, што ядравыя сцэнары могуць быць. Хоць на Захадзе тактычнай ядравай зброі няма. У Францыі там і Брытаніі. Но ёсць зброя амерыканская. Ну, калі нейкая правакацыя з тэрыторыі Беларусі нанясуць удар па Беларусі, а не па Крамлі, і што? Вы думаеце, будуць адказы стратэгічнай зброяй ядравай з Расіі? Вось на гэта можа быць разлік, карацей, скарыстаць Беларусь па поўнай. Вось чаму яны сілкавалі і цярпелі Лукашэнку доўгімі гадамі, падтрымлівалі эканоміку, каб скарыстаць. Хто не верыць у апакаліптычныя сцэнары, якія я апісваю, хай бы так і было. Няхай бы я памыляўся. Вайсковыя эксперты, якія папярэджваюць, што трэба пільную ўвагу звяртаць на гэтае вучэнне Захад, што рыхтуецца вялікая правакацыя, катастрофа для Беларусі, няхай яны таксама памыляюцца. Для таго, каб знізіць градус эскалацыі, так, градус напружання ў гэтым відэа, калі вы ў гэта все не верыце і ўвогуле не хочаце думаць пра палітыку, так, пра вайсковыя сцэнары, вось вам меркаванне, пра што ўвогуле тады думаць вось на будучыню ад палітолага Дзмітрыя Балконца, які зараз раз'язджае на ровары
по Європі, займаецца турыстычнай медытацыяй, думае пра будучыню, вось ягонае меркаванне, але мне здаецца, што хутка мы будзем часцей сустракацца, сітуацыя стане больш небяспечнай, адпаведна, у нас будзе з'яўляцца больш відэа, але няхай бы так не было. Глобально я уверен, что все ждут, просто ждут, когда время будет неумолимо приближаться ухода людей, которые сегодня принадлежат к диктаторам и которые развязали сегодня войну, например, в Украине, против Украины, я имею в виду Путина и Лукашенко, потому что они в возрасте уже. Никто не будет вмешиваться там в какое-то свержение, как пропаганда пытается показать. Они не нужны никому. Они сами отправятся в мир иной, и про них вообще все забудут. Как забыли про иных диктаторов, которые в 20 веке творили безобразие в странах, где они были руководителями. Я думаю, что лучше это следить и вовлекаться во все технологии, которые связаны с развитием искусственного интеллекта. Это будет определять будущее развитие человечества на ближайшие десятилетия, может и столетия. Это чрезвычайно важный трек. А нефть — это все уже побочное будет являться, потому что искусственный интеллект будет определять развитие экономик многих стран, которые будут претендовать на ведущие страны. И те, кто освоит эти компетенции и займет эту нишу в числе первых, будут иметь конкурентные преимущества в этом развитии. Это важный очень аспект. И, конечно, следить за какими-то развилками, которые в ближайшее время могут возникнуть или не возникнуть на Ближнем Востоке, в Украине. Вот. Но что касается ждать, не ждать, когда там кто умрет, я думаю, что надо просто заниматься тем, чем каждый занимается на своем месте, работе, творчеством и так далее. И это важно. А для молодежи, для студентов или для тех, кто только думает, мой совет – учить английский язык. Английский язык и математику. И больше не надо никакие предметы больше изучать. Если вы, конечно, не хотите специализироваться там, в химии, еще в каких-то других науках, английский язык. Если вы будете знать английский язык в совершенстве, это вам откроет дорогу во многие другие профессии. А это чрезвычайно важно. И по мере возможностей старайтесь это делать. Ну и, конечно, это стараться не высовываться в условиях авторитарной системы внутри Беларуси, учитывая, что это концлагерь, который сегодня создан, любой, кто поднимет голову, будет уничтожен. Поэтому лучше пока тихонько делать свою работу, и когда возникнет окно возможностей, все это прекрасно увидят. Поэтому нужно этот период пройти достойно. В том числе для тех, кто находится по другую сторону баррикад, часто не по своей воле, а по ряду причин. И им тоже желаю пройти этот период достойно, не превращаться в зверей, а быть людьми. Это очень важно. Recording stopped.